Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Матфея. У той час, калі фарысеі пачулі, што Езус прымусіў замоўкнуць садукеяў, сабраліся разам. І адзін з іх, кніжнік, выпрабоўваючы яго, спытаўся: «Настаўнік, якая запаведь найбольшая ў законе?» Езус сказаў яму: «Любі Пана Бога твайго ўсім сэрцам тваім, і ўсёй душою тваёю, і ўсім розумам тваім». Гэта найбольшая і першая запаведь. Другая ж, падобная да яе: «Любі бліжняга твайго, як самога сябе». На гэтых дзвюх запаведзях грунтуецца увесь закон і прарокі. Гэта слова Пана. Злюбеныя, сённяшні фрагмент Євангелія вельмі грунтоўна і моцна падкрэслівае нязменнасць найважнейшых запаведзяў, якія Бог усталяваў ад пачатку існавання чалавека. І гэтыя запаведзі, яны не будуць ніколі змененыя, пакуль чалавек будзе жыць на зямлі. Это закон Бога. Это не выдумка людская, толькі гэта прагненне Бога. Бог, які стварыў чалавека з любові, даў таксама закон, якім ён мае кіравацца – любіць. На пачатак Бога ўсім сваім сэрцам, ўсёй сваёю душою, ўсім сваім розумам. А другая запаведь падобная: калі здольны любіць Бога ўсім сваім сэрцам, ўсім сваім розумам і ўсёй сваёй душою, то любі і бліжняга. Будзеш здольны любіць бліжняга, таму што дастаткова будзе табе усялякіх патрэбных дароў, каб любіць бліжняга. Ведаеце, сёння, калі глядзім на свет, задаём пытанне: а што з прыказаннем любові да Бога і бліжняга? Замест таго, каб любіць адзін аднаго, многія краіны зброяцца, ставяць муры. Вельмі часта гэтыя муры паўстаюць у невялікіх грамадствах, а нават у сем'ях. Паяўляецца злосць, ненавісць, паяўляецца рукапрыкладства. І часам чалавек, который злуецца, гаворыць: «Не даю рады». Зло выходзіць знутры мяне, і я з гэтым не даю рады. Ведаеце, Касцёл, Езус Христус паказвае, між іншым, адну з важных прычын, чаму бывае так, што зло бярэ верх у маім жыцці. Таму што чалавек часам забываецца, што ёсць яшчэ, апроч людской слабасці, і сатана, які здольны увесці чалавека ў інтэлігентную пастку, дзе, запутаўшыся, сам не ведае, што ў ім адбываецца. А пачынаецца ўсё ад таго, што ламаецца першы Божий загад, найважнейшы. Любі Пана Бога твайго ўсім сваім сэрцам, ўсёй сваёй душою, усім сваім розумам. Калі ў жыццё чалавека уваходзіць грэх, няма чаго здзіўляцца, што паяўляецца унутраны падзел гэтага ж самага чалавека. Вельмі часта чалавек пачынае сябе аскаржаць, вельмі часта здзіўляецца, чаму паяўляюцца негатыўныя пачуцці, негатыўныя рэакцыі, негатыўныя дзеянні. Але менавіта гэта хочуць учыніць сатана, каб пасеяць варожасць у сэрца чалавека, дастаткова ламаць Божыя загады. І так часам тады атрымліваецца, што нібыта я стараюся быць добрым чалавекам, а ў сэрцы маім ёсць вайна. Видите, адзін з веруючых падышоў калісьці да мяне замовіць святую імшу. І быў такім пачуццях вельмі растрэсеных, так скажам. Я пытаюся: дык, а што здарылася?
А ведаеце, отец Михаил, гэта мой супрацоўнік, работаем па інтэрнэце, і ён павесіўся. Я не ведаю, што здарылася. Чаму так выйшла? Ён католік, ён веруючы, ён адабраў сабе жыццё. І менавіта часам, калі няма глыбокага паяднання з Богом, можа здарыцца і такое. Ведаеце, вельмі часта, калі мы задаём пытанне пра найважнейшыя праказанні, мы ведаем адказ. Таму што мы людзі разумныя. Калі я размаўляю з многімі з вас, я вельмі выдатна разумею, што ў шматлікіх сферах вы правышаеце мае веды, мае кампетэнцыі як святара. У сваёй справе вы прафесіяналы, людзі шырокага палёта, многія з вас. І сапраўды шмат у нашай парафіі людзей вельмі адукаваных, дастойных, якія імкнуцца штосьці здабыць і з'яўляюцца рэальнымі прафесіяналамі у сваёй справе, якой займаецеся. Святар таксама прафесіянал у сваёй справе. Яднаць чалавека з Богом, прынамсі так павінна быць. Святар таксама з'яўляецца, мае сваю свядомасць, што ён не з'яўляецца уласнікам касцёла, супольнасці касцёльнай. Ён з'яўляецца распарадчыкам, той, які адказвае за Божыя даброты. Бо Богу спадабалася у супольнасці касцёла даваць людзям збаўленне. І свядомасць таго, што касцёл не з'яўляецца уласнасцю святара, таксама вельмі многа дае праўды і пакоры, што гэта не святарская уласнасць, это уласнасць Хрыста. І прыказанне, которое дае Бог, яно з'яўляецца таксама уласнасцю Хрыста. Это Бог усталёўвае правілы. Ведаеце, мы як людзі разумныя, мы вельмі добра можам разумець гэтае прыказанне, і ніхто з нас не пазбаўлены разумення гэтых праўдаў. Тым больш, што, як я зазначыў, я бачу, што шмат хто з нас намнога правышае сваімі ведамі ў розных сферах, і святара з'яўляецца прафесіяналам сваёй справы. А чаму ж не можна быць з'яўляцца прафесіяналам і Божых рэчаў? Чаму не можам з'яўляцца прафесіяналамі ў выкананні прыказання любові да Бога, а не толькі ў ведах пра гэтае правіла, пра гэты закон? Ведаеце, касцёл – это, можам сказаць, людской мовай структура, якую усталяваў сам Езус Христос, і на працягу тысячагоддзяў касцёл удасканаліваў формуліроўку Божых правил для таго, каб чалавеку даць вельмі просты спосаб, аснову, каб чалавек быў шчаслівы у паяднанні з Богом і ведаў, як да гэтага шчасця крочыцца. І апроч Божых прыказанняў, якія добра ведаем, 10 Божых загадаў, касцёл дае яшчэ некаторыя рэчы, як бы пашыраючы, тлумачачы чалавеку, што выразна яшчэ трэба рабіць для таго, каб ты быў шчаслівы, як хрысціянін, які праяўляе перадусім любоў да Бога, і, праявіўшы любоў да Бога, адораны ягонай ласкай, то здольны ў спосаб дасканалы любіць і бліжняга свайго. Ведаеце, мы ведаем 10 Божых загадаў, да, я іх толькі ўзгадаю, да, 10 Божых загадаў, да. Я, Пан Бог твой, які вывеў цябе зямлі егіпецкай з дому няволі, першае, не май іншых брагоў апроч мяне, другое, не ўжывай імя Пана Бога свайго дарэмна, трэцяе, памятай дзень святы святкаваць, чацвёртае, шануй бацьку свайго, маці сваю, пятае, не забівай, шостае, не чужалож, сёмае, не крадзі, восьмае, не сведч фальшыва супраць бліжняга твайго, девятага, не пажадай жонкі бліжняга твайго, і десятага, не пажадай тое, што належыць бліжняму твайму. І вельмі часта мы ў розуме гэта ведаем. Часам праблема бываюць з практыкай. Але калі хочаш, каб захоўваць Божую любоў усім сваім сэрцам, усёй сваёй душою і ўсім сваім розумам, недастаткова ведаць. Трэба жыць. І так вельмі часта бывае, што я называюся хрысціянінам, але не жыву тым, што дае Бог, каб гэтым жыць. Ведаеце, ёсць 5 прыказанняў касцёльных. Мы часам, бывае, 10 прыказанняў ведаем, часам чуем пра прыказанні любові, і нам дастаткова. Але мы жывём у супольнасці касцёла. І касцёл выпрацаваў таксама прыказанні, якія маюць дапамагаць у супольнасці касцёла быць асобамі веруючымі, практыкуючымі, каб жыць ва ўсёй Божай паўнаце, ва ўсёй той Божай прыгажосці. Першае. У нядзелі і прадпісаныя святы удзельнічаць у святой імшы
і не рабіць неабавязковай працы. Ян Павел II свайго часу напісаў такую невялікую брашурку, невялікую кнігу, вялікую брашурку аб святкаванні нядзелі. Ён зазначае там вельмі важныя 3 такія пункты, што першы пункт – это мець час на сустрэчу з Богом. І это аснова. І в этом пункце ён гаворыць зазвычай час на сустрэчу з Богом – это святая Еўхарыстыя, дзе слухаем Божае Слова і прымаем Езуса Христа ў найсвяцейшым сакраменце. І гаворыць, это першы пункт. Другі пункт – это мець якасны час для сваёй сям'і, для сваіх блізкіх. Якасны час азначае, што прыбываючы ў сваёй сям'і, я прыбываю са сваімі роднымі, а не дзесьці думкамі далёка. Часам нам інтэрнэт перашкаджае ў гэтым. Але прынамсі якасна з'есці абед, дзе паразмаўляць, пачуць адзін аднаго. Ян Павел II гаворыць, это нават абавязак, як другі пункт святкавання нядзелі. І трэці пункт, які зазначае Ян Павел II, гаворыць, што мець час на асабістую рэфлексію адносна свайго жыцця, сваіх выбараў, сваёй будучыні, сваіх планаў, сваёй сям'і, пабыць самому сабой, сарганізаваць так час, каб мець магчымасць паразважаць аб перспектывах свайго жыцця, каб маё жыццё не прабегала бяздумна, але ішло ў адпаведным напрамку, бо я хазяін майго жыцця. І ведаеце, часам бывае так, што сустракаюся з такой фармуліроўкай: «Ай, не змог у нядзелю быць, не знайшоў часу». Не знайшоў часу. То есть я не запланаваў. Чаму? Таму што нядзеля, спатканне з Богом, не з'яўляецца для мяне першасным у гэты дзень. Я запланаваў на іншае час. На спатканне з Богом. Это як дадатак. І часам бывае так, калі ўваходзіцца ў рутыну такога хрысціянскага падыходу, скажам, не хрысціянскага падыходу, калі я гавару, што нядзеля, надо ў касцёл, як бы не гэты касцёл, бы іначай трошку запланаваў, ну але ж надо. Да? Абавязак накінуты на плечы. Абавязак. А чаму гэты абавязак не становіцца момантам цэнтральным, куды я бягу з усіх сваіх ног самай раніцы, таму што сустракаюся з Богом? Чаму гэты не абавязак не з'яўляецца для мяне запрашэннем любові? Бо можа таму, што не ўсім сэрцам імкнуся да Бога, не ўсёй душою, не ўсім сваім розумам. А нядзеля становіцца абавязковым дадаткам, каб прынамсі не мець пачуцця граху. А сустрэча з Богом часам не атрымалася. Другое касцёльнае прыказанне, наказ. Прынамсі раз у год прыступіць да сакраменту споведзі і пакаяння. Сустрэўся з такой фармуліроўкай, што «Отец Михаил, ну але ж я раз у год хожу». Але як напісана? Не напісана, што раз у год трэба. Мінімум. Ніжэй ужо не можна, менш не можна. І касцёл гаворыць, калі ты нават не выконваеш свой мінімум, то задай пытанне адносна любові да Бога. Калі жадаеш выкарыстаць гэты мінімум як абавязак, але фактычна адносіны з Богом яны на нулі. Папа Францішак спавядаецца кожны тыдзень. Не таму, што яго маса грахоў, толькі таму, што мае свядомасць моцы сакраменту споведзі. Часам бывае невялікая правіна, неправільнае рашэнне, слова, дзеянне, учынак. Можа таксама прыносіць пэўную, скажам, неправільнасць у маім хрысціянстве. Але сакрамент споведзі – это таксама удзяленне ласкі Божай прысутнасці. Я сустракаюся з Езусом Христом. Касцёл гаворыць, што кожны сакрамент – это 100% прысутнасць Езуса Христа. Пэўнае, напэўненае перакананнем месца, момант, у которым 100% дзейнічае Бог. І калі я маю такую свядомасць і падыходжу да кожнага сакраменту, як да сустрэчы з Христом, то ввогуле унутраны мір по-другому перажывае гэты момант сустрэчы з Богом. Бо Бог жадае быць са мной в адносінах. Чацвёртае. Захоўваць ва ўстаноўленыя дні пост, устрыманне ад мясных страваў, у перыяды пакаяння, не ўдзельнічаць у забавах. Пятае. Дапамагаць у патрэбах касцёла. Ведаеце, ёсць яшчэ две такія катэгорыі учынкаў міласэрнасці для душы і бліжняга, для цела чалавека. І часам ужо пра гэтай катэгорыі мы, бываюць, ужо нават не ведаем, таму што ўжо не заглядаем у катэхізіс. Учынкі міласэрнасці
для душы чалавека. Грэшнікаў настаўляць, вучыць тых, хто не ведае, раіць тым, хто сумняваецца, суцяшаць засмучаных, зносіць цярпліва зневагу, дараваць ахвотна крыўды, молиться за живых и померлых. Ведаеце, часам бывает так, что у нашем асяроддзі появляется особа, якая бы хотела познать Бога, познать правду, познать штосьці вышэйшае, нават уже не гаворычы, что Бога. А мы ведаем, что вышэйшым дасканалым з'яўляецца Бог. И бывает так, что нават не паклапоцімся, каб гэтаму чалавеку растлумачыць, прысвяціць крыху часу, каб накіраваць ягоныя думкі у кірунку правільным. А гэта менавіта абавязак хрысціяніна, які ведае Бога. І, канешне, калі мы праяўляем учынкі міласэрнасці для душы бліжняга, і Бог не будзе абыякавы. Не можа быць так, што Бог не заўважыць твайго ўчынку. Заўважыць. І наадварот, у даным моманце, калі праяўляеш такі ўчынак, калі праяўляю такі ўчынак, Бог дае Святога Духа, які пераконвае і чалавека патрабуючага аб тым, што мае словы з'яўляецца праўдай, і адначасова адбіваюцца добрым багаццем у маей душы, таму што я павучаю тое, што Божае, а Бог заўсёды такое ўзнагародзіць. Канешне, шосты ўчынак міласэрнасці для душы бліжняга дараваць ахвотна крыўды. Ёсць тутай шмат у сённяшніх днях пытанні, як дараваць крыўду, калі я несправядліва, напрыклад, асуджаны, ацэнены, пабіты. Ведаеце, каб дараваць крыўду, на пачатак той, хто зрабіў гэтую крыўду, павінен папрасіць прабачэння, прызнаючы, што гэта было несправядліва учынена. І калі такая рэч адбываецца, я як хрысціянін не магу сказаць, ніколі табе не прабачу. Толькі менавіта ў такой сітуацыі я павінен здабыцца на моц, адвагу, на Божае рашэнне і прабачыць гэтаму чалавеку. Таму што не магу жыць у ненавісці, але ёсць пытанне іншага характару. Калі ты перажываеш крыўду, а другі чалавек яшчэ і здзекваецца, і абсалютна няма шкадавання за гэта ўчынак, то як з гэтым прабачэннем? Молімся за такого чалавека. Бо цяжка сказаць «я табе прабачаю», калі той абсалютна не перастае далей чыніць зло. Ведаеце, ёсць яшчэ таксама учынкі міласэрныя для адносінаў да цела чалавека. Накарміць голодных, напаіць смаглых, адзець нагіх, прыняць у дом падарожных, адведваць хворых, суцяшаць вязняў, пахаваць памерлага. І, ведаеце, часам, калі заглядаем у катэхізіс касцёла каталіцкага і задаём пытанне, якое гучыць у сённяшнім Евангелі, наколькі я жыву прыказаннем любові да Бога і бліжняга усім сэрцам, усёй душою, усім розумам, можам убачыць, што Божае благаслаўленне ў жыцці не заўсёды перажываю ва ўсёй паўнаце з простай прычыны. Сам не аказваю ўсёй паўнаты ў адносінах да любові Бога. Маё сэрца не поўнасцю яго любіць, мая душа не поўнасцю яго прагне, і сваім розумам не занадта я імкнуся, каб яго любіць ва ўсёй прыгажосці, а толькі так павярхоўна. Як жа дасканалы Бог зможаце ўліць у нашае сэрца дасканалую любоў, калі я нават сам не выказваю такога прагнення? Узлюбленыя, той, хто шчодра стараецца, намагаецца жыць паводле Божага запрашэння, таму і шчодра благаслаўляе Бог. Той, хто шчодра адкрывае сваё сэрца на Бога, таму і Бог дасць шчодры досвед сваёй прысутнасці. Сумніву няма, бо Бог у сваім слове верны. Як ёсць у маім жыцці? Няхай гэтыя пытанні прагучаць у нашым сэрцы, і няхай у нашым сэрцы на гэта будзе адказ. Амэн.